Нами это великий гонор нас бачити тут. Дякую, що ви всі долучилися. Так само подякуємо Білоруському дому у Вільні, музею Луцкевича, за те, що вони ласкаво дозволили провести мероприемство тут, эту встречу. Сьогоднішнє мероприемство проведу я, мене кличуть Борис Горецький. Але коли у вас будуть якісь питання до Білоруської асоціації журналістів, тут є Андрій Бастунець, керівник Бажа, і йому можна їх задати. І так само з метою безпеки одразу скажу, що, на жаль, наша організація, по зрозумілих причинах признана екстремістським формуванням, тому ми просимо не знімати удільників і удільниць. Ось те, що тут на сцені відбувається, все можна знімати, це зрозуміло, а в метах безпеки попросимо колег не знімати. Ну що ж, Катерину представляти не треба. Ми спочатку поговоримо про деякі такі основні питання, не веду, наболілі. Ми з Катериною вчора так поспіли подискутувати, вже обміркувати криху, про що варто поговорити. Потім буде час, коли ви зможете задати свої питання, які виказування. Ось тому, я сподіваюся, ми так поговоримо ґрунтовно, бо за 5 років з половою є шмат про що поговорити, і кожне твоє слово, яке ти не могла сказати за час свого зневолення, воно вельми коштовне і варте для нас тут всіх присутніх. І я би хотів, Катерина, почати з такого, можливо, не зовсім чеканого питання про твоє враження того, що ти зустріла на волі. Я розумію, що за кратами у тебе складувалася певна картина того, що відбувається на волі. Ці насупала з тим, що ти уявляла, що тебе натхнило і, може бути, нечто розчарувало з того, що... По-перше, я хочу сказати велике дякую, хто сьогодні прийшов на цю зустрічу, завітав до нас. Мені вельми приємно, що є цікавість. І головне, хіба відрознення той картини світу, яка була у зневоленні, не тільки у мене, але шмат у когось з зневолених, гэта той навязаны нам дискурс про то, что все забыліся і все было марно, і про нас ніхто больше не пам'ятає, ми сапраўды нікому не патрэбныя. Вось гэта аказалася такой вялікай хлуснёй, і пабачыўшы колькі не толькі тут у Вільні, але і ў Варшаве і па ўсім свеце беларусаў падтрымлівала нас у зняволенні, нас палітвязаных. Вось гэта, конечно, такое асноўнае адрозненне, якое мяне моцна ўразіла ў станоўчым плане. Што мяне ўразіла ў адмоўным, гэта вельмі моцная палярызацыя унутры эмігранцкіх колаў. Гэта палярызацыя, якая даходзіць не проста да нейкай канструктыўнай дыскусіі, а часам мае свае негатыўныя бакі, скажам так. Вось гэта мяне хутчэй ўразіла адмоўна, што мы ўсе маем адну мэту, гэта шчаслівая, свабодная, вольная Беларусь, і тое, як часам недалікатна і непяшчотна ставімся мы, беларусы, ў выгнанні адзін да аднаго, вось гэта часам робіць балюча і расчароўвае сапраўды. Вось гэта мае такія шчырыя ўражанні ад першых 3 месяцаў. Дякую, Катерина. Ти білоруська журналістка. Чи відчувала ти гонор, підтримку, ніяку, може бути, наадварот, тиск праз гэты статус ось цягам апошніх 5,5 гадоў, пакуль ти знаходзілася за кратамі з таго першага дня затрымання? Будзе праўдай, калі я скажу, што я адчувала і падтрымку праз свой статус, і ціск. Прыналежнасць да беларускай журналістыкі, да недзяржаўнай журналістыкі ў 2020 годзе яна была такім адзнакай гатунку, якасці. Я памятаю цудоўна, як калі мы асвятлялі з камандай Белсата стрымы і былі, дарэчы, апошнімі, хто яшчэ наважваўся весці гэтыя стрымы, я памятаю, што людзі проста расступаліся перад намі, нам былі адчыненыя ўсе дзверы. У любой кавярні, калі мы бежым з адной лакацыі здымак на іншую, нам былі радыя, і сапраўды вось гэта давала гэта адчуванне, якога хіба ў папярэднія гады не было. Менавіта такой масавай падтрымкі людзей і раздавалі Wi-Fi, вельмі часта пускалі ў кватэры. Пускалі да сябе, то бок даходзіла, конечно, да таго, што людзі проста ратавалі нам жыцці, калі падчас, напрыклад, жнівеньскіх
дзён гарачых пускалі нас да сябе, здымачныя групы. Журналісты вельмі часта хаваліся дома у людзей, якія абсалютна не былі занураныя ў гэтую павестку раней. Таму, канешне, гэта памяць пра гэта, яна давала моцную падтрымку. Но таксама першыя месяцы, калі было яшчэ дазволенае ліставанне мне не толькі з блізкімі сваякамі, як гэта было ўсе астатнія гады, але і з усімі ахвотнымі, скажем так, мне проста гэтыя моманты ў памяці засталіся назаўжды. Хто сядзеў, то ведае, што адкрываецца звычайна у СІЗА кармушка, фортка ў дзвярах, і туды, значыць, засыпаюцца лісты. Калі гэта 20-25 лістов, а ты такая не адна ў камеры, вас, можа, там 5 такіх палізнявольных. І ты бачыш, што маркі на капертах бельгійскія, голландскія, брытанскія, з усяго свету ідзе вось гэтая падтрымка. І гэта выглядала, іх просто высыпалі в кормушку? Іх просто, спачатку падыходзіў кантралёр, пачынаў чытаць прозвішча на канверце, адно і тое ж прозвішча некалькі разоў называў, потым глядзеў на ўсю стопку і рабіў вот так. Таму, канешне, гэта вельмі моцна ўражвала, і гэта не давала адчуць сябе у адзіноце, у самоце. І вельмі моцная салідарнасць першай, як мінімум, хвалі палізняволеных унутры месцаў свабоды. У камерах СІЗА. Яшчэ гэта пачалося яшчэ з самай першай камеры ізалятара, дзе у чатырохмясцовую камеру напіхалі 11 або 12 жанчын. І, дарэчы, гэта было, пакуль нас з Дашай Чунцовай яшчэ не раздзялілі. І я памятаю, як моцна было наэлектрызаванае паветра ад гэтага пачуцця еднасці паміж намі. На вялікі жаль, не ўсе і не праз увесь час здолелі гэта пранесці, гэтае адчуванне. І часам яно сапраўды размывалася, таму што 5 гадоў гэта шмат падзей, нават больш за 5, гэта шмат страт, драм. І я заўжды сябе старалася вяртаць вось у той момант, калі мы сидзелі ў гэтай першай самай камеры і трымалі адна адну за рукі, паказваючы так, што мы салідарныя. Падтрымка вельмі моцная. І таксама падтрымка, канешне, маёй сям'і. Увесь час давала мне сілы. Падтрымка майго мужа, яна значыла і значыць вельмі шмат для мяне. Я думаю, што ў тым ліку, дзякуючы вось гэтым самым першым месяцам, калі так яскрава адчувалася з усяго свету падтрымка нам, я і не верыла, і ніколі сапраўды да канца не магла паверыць, што пра нас ніхто не памятае, усе забыліся. Таму усім, хто дасылаў гэтыя лісты, усім, хто згадваў нас, велізарны дзякуй. Не толькі ад мяне, але і ад усіх сядзельцаў. Шчыры дзякуй. Дякую, Катерина. За той час, пакуль ты была за кратамі, ты стала своеасаблівым сімвалам, тварам всіх беларускіх журналістаў і журналістак, які за кратамі. І наша коллега Мара Тамкович, которая выпустила фильм про вашу с Ігорем історію. Многие из нас у той вечер пасля вашего затрымання приезжали на площадь переменаў, и там, напэўна, все ведаюць, што там да раніцы в падвалах знаходзіліся людзі, якія хаваліся і спрабавалі потым адтуль неяк выбрацца. Мы все бачылі нейкую сцэну вашага знаходжання ў кватэры, затрыманні. Але гэта кіно. Ці можаш расказаць, як было насамрэч у той драматычны дзень, вечар, калі адбываўся разгон на плошчы перемен? Я заўжды няёмка сябе чую, Барыс, калі кажуць сімвал. Ну так ёсць. Для мяне гэта было проста, ведаеш, выкананне маёй працы. Я цудоўна памятаю, калі я збіралася на стрым на плошчы пераменаў, і у нас была такая спрэчка з мужам, куды больш бяспечна пайсці. А ў той дзень людзі былі настолькі абураныя забойствам Романа Бондарэнкі, што было дзве лакацыі, адна на Пушкінскай, а другая вось на плошчы перамен. І чамусьці мы так сышліся ў меркаванне, што плошча перамен будзе больш бяспечна і больш лагічна і сімвалічна з журналісцкага пункту гледжання паказаць, як людзі менавіта на самім месцы забойства Романа выйшлі, каб выказаць свой пратэст. І калі абіралі лакацыю для здымак, думалі, што будзе больш бяспечна знаходзіцца ў кватэры.
Таму што гэта як бы над людзьмі, і ты не знаходзішся ў гэтым натоўпе, як мы рызыкавалі 9-10 жніўня, усе журналісты, якія працавалі тут, не толькі Белсат. І ў пэўны момант я зразумела, што гэты будынак цалкам аточаны з 4 бакоў, і яго бяруць у так званую коробачку, як гэта называюць сілавікі, яго проста з 4 бакоў акружаюць і пачынаюць хадзіць па кватэрах. І вось гэта самае страшнае для мяне было разуменне, што зараз да людзей ходзяць, каб выкрыць, адкуль вядзецца здымка, каб выявіць, адкуль хто пусціў журналістаў да сябе ў кватэру. І вось гэта было хіба самае страшнае, вы разумелі, што людзі як бы церпяць у тым ліку праз мяне, праз тое, што моя здымачная група знаходзіцца недзе ў адной з кватэр у гэтым пад'ездзе. Але таксама было зразумела, што выйсця няма. Мы з Дашай зрабілі такі імпульсіўны крок, можа такі быў парыў, забегчы проста ў суседнюю кватэру. Але мы разумелі, што пакінем у такім разе ўсю тэхніку у гэтых людзей, якія нас пусцілі да сябе. І мы проста не маем ніякага права маральнага іх пакідаць у гэтай сітуацыі. Людзі пусцілі нас да сябе, яны хутчэй за ўсё не ўсведамлялі, што падзеі будуць настолькі хутка і драматычна развівацца. І цяпер мы мусім заставацца, каб проста прыняць гэта на сябе. Я памятаю, што бяру Дашу за руку, мы сідаем з ёй на канапу дзесьці і проста кажам всё, проста дыхаем і чакаем. Адлік пайшоў на хвіліну. Шкадавання ў той момант не было аніякага, бо я цудоўна разумела, што гэты стрым быў важны і быў патрэбны. Калі параўноўваць з іншымі матэрыяламі, іншымі журналісцкімі працамі, якія я рабіла, для мяне я вельмі крытычна гляджу шмат на якія са сваіх матэрыялаў, але вось той быў сапраўды меў такую грамадскую значнасць, што не давесці яго да канца, проста сысці адтуль, бо я мела лічбы праглядаў онлайн, даходзіла да сотняў тысяч праглядаў, я не мела ніякага права проста пакінуць гэту аўдыторыю без карцінкі. Вы сидзелі, трымаліся за рукі, і ў нейкі момант яны варваліся. Дыхалі, практыкавалі, ведаеце, гэта дыханне правільнае, каб не было панікі. Стараліся кантраляваць паніку, каб не пачалася панічная атака. І яна не пачыналася ў той момант. Канешне, да нас заваліліся, як мае быць, поўная праграма затрымання. Было страшна, безумоўна. Калі я скажу, што не было ў той момант страшна, я проста слушаю, я не хачу хлусіць. Было вельмі страшна. Але таксама, канешне, не было разумення, што гэта будзе больш за 5 гадоў. На той момант, адназначна. І гатоўнасці ўнутранай да гэтага таксама не было. Вы з Дар'яй дамовіліся ў Белай Вобрадцы прыйсці на судовы працэс. Як першыя хвіліны, гадзіны пасля затрымання, нейкі момант вас раздзялілі, але вы ўсё роўна мелі нейкую там сувязь, сустракаліся на следчых нейкіх сустрэчах, так? Як выглядалі першыя хвіліны, дні пасля затрымання? Вы былі нейкі час разам, потым вас раздзялілі, так? Мы былі разам у той самай першай камеры ізалятара літаральна некалькі гадзін. Гэта было вельмі хутка, як толькі прынеслі пастанову, што мы падазрываныя па крымінальнай справе, відавочна нас адразу раздзялілі, і мы не мелі магчымасці ніяк легальна з ёй камунікаваць. На ўсе следчыя дзеянні нас таксама вадзілі па асобку, натуральна. І калі вось быў такі момант, калі яна папрасілася ў прыбіральную, я проста вельмі хутка падбегла да яе, таксама папрасілася, нейкім чынам удалося там перасечыцца з ёй на гэтых кабінетах. І я проста памятаю, што забегаю туды, вось так трымаю яе за плечы і кажу: ну што, віну не прызнаём, паказанні не даём. Яна такая: да, Катя, все безумоўна, могла не казаць, віну не прызнаём, паказанні не даём. Суд. Нас ужо тады часткова пускалі, часткова не пускалі. Калі мы пашлі ў гэтую хвалю, што ты адчувала, знаходзячыся в клетцы? Мы спрабавалі з калідора не праціснуцца туды. Ты памятаеш, якая была там? Я чула, там была такая хваля. Некаторых там затрымалі, на жаль, там адразу на месцы. Што ты адчувала, знаходзячыся па той бок кратам?
Що ти бачила, як ти це сприймала, цю речисність? Ми рихтувалися, не ведаю як Даша. Даша хіба так само відчувала щось кшталту ейфорії, можливо, в той момент. Я пам'ятаю, що першим приїхати на суд, бо я була у Жодіна, і коли мене судити, привезли на Старую Володарку. Я пам'ятаю, що ходила, я ще у Жодіна, може за 2 тижні, ходила по камері і проговорювала опошнє слово сама собі. Тренувалася, бо я розуміла, що це буде такий момент, який застанеться. І варто сказати, варто хутко і йомісто сказати все, що я думаю про те, що відбувається. І ми з Дашею поспели так само неким нелегальним чином узгоднити колір нашої вопратки. Мені подається, що неким чином дозволимо ми це зробили. Так, про свободу я маю на увазі. Але ти розуміла, що присуд буде максимальний? Ні, я не розуміла, щиро кажучи, бо тоді ми, звісно, мали кейс Катерини Борисевич, і там виглядало на те, що буде позбавлення, але це були такі одинкові на той момент, кропкові випадки, менавіто кримінальних артикулів для журналістів і менавіто позбавлення волі. Тобто ми думали з Дашею щиро, що про розголос, який мала ця справа, про цікавність із боку міжнародних організацій і дипломатів, хіба усе ж вони не пойдуть на гэты крок і вони не будуть позбавляти. Вельмі страшно, що за гэты годы девальвувалося поняття норми і поняття того, що страшно. Бо я пам'ятаю, як ми сприймали присуд позбавлення волі, це ж ми поїдемо у колонію, амаль на 2 роки. І як ми, хто сидів 5 років плюс, усприймали, коли до нас приїжджали, наприклад, у 24-25 році люди осуджені на год, на 2. Ніхто з нас не мусив ні одного дня знаходитися за ґратами. Ніякий термін не мусив бути присуджений, але ми це сприймали як уже, термін у тебе не до сіра. І це страшно, це пужає мене у самой себе, коли я пригадую своє ставлення до тих, хто приїжджав з невеликими термінами. Ну вот аккурат я хотел бы спытать тебя, як змінилася Катерина, та, которая была затримана у листопаді на площі Переменів, і тягом гэтых 5 годов, як яна змінялася, як ти змінялася? Хіба самым тяжким було повторити весь гэты нумар со светлым адзеннем на другім суді. Бо, конечно, другое затримання, яке відбулося, можна сказати, просто на території колонії, було таким моцно деморалізуючим для мене фактором. І час приїжджає слідак і каже, що воно кримінальна справа. Я можу розповісти, як це було. Я верталася завжди по території колонії, хто сидів, пам'ятає, ти пересовуєшся у шихтах по 5 чоловік. І ось гэты шыхт атрад вяртаецца з абеда, са сталоўкі. Мяне просяць адысці кудысьці ў бок супрацоўнік калоніі, адклікае да сябе, заводзіць мяне ў штаб, і там я бачу следчага КДБ, які мне прад'яўляе пастанову аб тым, што я падазраваная паводле артыкула «Здрада дзяржаве». Я памятаю, что там были такие дивные шпалеры у кветочку, и я памятаю, эти шпалеры начинают просто крутиться у меня перед очима. Я чула себе фізично кепска в той момент, бо я поспела, я літери гэтыя не усведомляла і гэтыя лічбы, але я убачила у сувязі з тим, що чоловік підозрюваний по артикулі, санкція по яким больш за 12 годов максимальная, а максимальная 15 по гэтым артыкуле, то яна падлягае змяшчэнню ў сетю пад варту і змяшчэнню ў СІЗА. Мне кажуць, што я буду этапаваная, змяшчаюць мяне на сотні у ПКТ. Я не ведаю, што гэта за прававая форма, каб чалавека на адны суткі змясціць можна было ў ПКТ, але мяне туды адводзяць. І на наступны дзень мяне ўжо этапуюць у менавіта СІЗА-3, дзе я знаходжуся па другой справе. Ты казала про другі суд, про вопратку. Так, было вельмі складана на гэта рашыцца, бо гэта быў ужо закрыты суд. Натуральна, што там не будзе гэтай хвалі, я не буду чуць там крыкі падтрымкі з калідора, што гэта будзе ўсё зачынена, там будзе прысутнічаць толькі канвой, толькі суд і прокурор. І адзін сведка.
Цяжка было наважыцца на тое, каб апрануць зноў светлае адзенне. Але я памятаю, як пішу ліст мужу і прашу яго прынесці зноў светлую вопратку, светлую сукенку. І это быў для мяне сімвалічны момант, бо я хацела давесці сама сабе, што я не толькі пад пагрозай 2 гадоў буду так трымацца, але і пад пагрозай 15. Бо тое, што мне анансавалі, і тое, што мне абяцалі даць, гэта менавіта максімум. І вот знайсці сілы, каб зноў выйсці ў такім жа настроі прыкладна, як мы гэта рабілі ў 21 годзе, было хіба для мяне найбольш складаным. Сапраўды так. Это был найбольш складаны момант за всю твою адсідку, вот, за весь гэты час зняволення, так? Не, хіба найбольш цяжкі эмацыйна для мяне быў усё ж дзень, калі я даведалася, што Ігор усё ж затрыманы. Бо яго затрымлівалі, адпускалі, выпускалі. Ён катэгарычна адмаўляўся з'язджаць з Беларусі. Гэта была прынцыповая пазіцыя, і калі я пачынала трошкі настойваць і націскаць, ён казаў, што давай ты больш не будзеш ціснуць, бо проста ў нас з табой папсуюцца нашы стасункі праз гэта. Я сказала, добра, я паважаю твой выбар. Але адна справа сказаць, я паважаю твой выбар, а другая справа прыйсці да адваката аднойчы, а адвакат табе кажа, всё. Про Ігора. Зараз 21 беларускі журналіст і журналістка за кратамі. Ці ёсць, все, безумоўна, мы патрабуем іх вызвалення, таму што гэтыя людзі не за то, што яны нешта зрабілі, там знаходзяцца, менавіта па прафесійным прыкмеце. Вось, ці штосьці мы можам, ці варта цяпер сказаць пра Ігора, пра, не ведаю, ягоны цяперашні лёс. Я думаю, вельмі важна памятаць і казаць увесь час, бо ўсе з нас маюць свае кантакты, маюць сваіх знаёмых, і часам ты нават не ведаеш, які са шляхоў прывядзе чалавека да таго, каб яго менавіта падчас перамоваў аб вызваленні ўзгадалі. Таму усіх, хто мае доступ да такіх кантактаў, я папрасіла як мага часцей нагадваць, што больш за 20 беларускіх журналістаў знаходзяцца ў зняволенні цяпер. І у тым ліку жанчыны. Маё сэрца вельмі баліць за Мілу Чэкіну, якая, як прадстаўнік прэсы, знаходзіцца. Я магу сцвярджаць, што яна зведвае ціск у месцах зняволення, і яна мае таксама, безумоўна, пасля ўсіх гэтых гадоў і праблемы са сваім фізічным адчуваннем. Таму, калі вы можаце згадаць сярод журналістаў Мілу Чэкіну, я была вельмі ўдзячная, каб пра яе як мага больш казалі. Мы ведаем, што часам сем'і людзей не хочуць, каб было шмат рэзанансу, што і людзі самі часам стараюцца гэтага пазбягаць, бо мы ўсе ведаем пра вось гэты кароткатэрміновы афтэршок ад сваёй медыйнасці, які прылятае, канешне, ў калоніі, безумоўна прылятае. Але ў доўгатэрміновай перспектыве гэта грае ўсё ж на карысць палітвязня. І гэта здольна прывесці рэзананс і розгалас справы, здольныя ў выніку прынесці да ўключэння ў спісы на абмен, на памілаванне. І я думаю, што варта згадваць як мага часцей нашых калег, якія застаюцца за кратамі. Маё сэрца вельмі баліць за Мілу, гэта цудоўны, годны чалавек, які трымаецца настолькі моцна, настолькі годна, ад яе ідзе дагэтуль, пасля ўсіх гэтых гадоў, такая моцная энергетыка, такая стрыманасць, такая ўнутраная інтэлігентнасць, якая з'яўляецца вялікай рэдкасцю не толькі ў гэтых месцах несвабоды, але ўвогуле ў нашым жыцці. І для мяне гэта вялікі гонар проста знаходзіцца некаторы час з ёй у адным атрадзе. Ты казала пра Мілу. Вось я так разумею, што ў атрадзе ёсць, ну, в жаночай калоніі ёсць некалькі палітзняволеных, да, в адным атрадзе. Напэўна, зрэд час здараецца так, што дзве журналісткі трапляюць у адзін атрад, можа быць, не ў лакальны ўчастак. Але хацеў, вот учора з табой узгадывалі, спытаць яшчэ ў цябе, якое адмысловае стаўленне ахоўнікаў, калі ты палітвязень і калі ты вядомы палітвязень, журналіст, ці ёсць вось
нейкі асаблівы ціск, асаблівы падыход? Мы правялі столькі гадоў у зняволенні, што цягам гэтых 5 гадоў стаўленне да вядомых асобаў было абсалютна розным. Пачынаючы ад цкавання, ад просто, ну, скажем, псіхічных катаванняў, інакш назваць гэта нельга, змяшчэнняў у шыза некаторых з іх, ціску, вельмі моцнага ціску. Я ведаю, што ціск на жанчын, ён трохі адрозніваўся ад таго, што мужчыны зведвалі ў сваіх калоніях, дзе ўсё было яшчэ больш жорстка. Ну, калі пра жанчын, то як гэта ціск? Кажам пра жанчын, бо кажу толькі пра тое, што сама ведаю і бачыла на ўласныя вочы. Так, калі мы кажам пра 21-22 год, прыналежнасць да рэзананснай справы, да медыяў, да праваабарончых інстытуцыяў, увогуле рэзанансная гучная справа і згадкі твайго імя ў медыа, яны безумоўна адбіваліся на такім палітвязні. Напрыклад, адразу была ўстаноўка зрабіць яго злосна парушаючым парадак адбывання, а гэта адразу цягне за сабой наступныя рэпрэсіі, гэта скарачэнне званкоў, скарачэнне колькасці грошай, якія можна патраціць у краме. То бок гэта, канешне, адбівалася практычна, у практычным сэнсе на якасці жыцця палітвязняў, менавіта медыйных. Калі ты трымаўся ніжэй за ўзроўні радараў, скажем так, гэта таксама не давала табе гарантыі, што ты захаваешся. Але часам атрымлівалася паміж вось гэтымі хвалямі гвалту нейкім чынам лавіраваць, проста каб захаваць сваё жыццё. Ты казала ў інтэрв'ю адным з пра дзіўныя сітуацыі, калі вас раптам наадварот дазваляюць там паглядзець нейкае кіно, вывозяць, значыць, на нейкую палянку, наколькі я разумею, нейкі дворык. Вось, можа быць, некалькі словаў пра гэта, ці праз 3 месяцы пасля вызвалення ці прыйшло ў цябе разуменне, для чаго рабілася вот эта спецаперацыя внутры калоніі? Я думаю, што разуменне прыйшло адразу яшчэ тады. Гэта рабілася, гэта мы кажам пра 25-й год, важна разумець, што 21-й і 25-й у калоніі вельмі моцна адрозніваліся. Гэта была розная атмасфера і яшчэ больш значная яна адрознівалася для менавіта вядомых палітвязняў. Сапраўды, у пэўны час калонія пачала ладзіць такія мерапрыемствы, дзе можна было палітвязням паміж сабой камунікаваць, і ў тым ліку можна было камунікаваць і з Марыяй Калеснікавай. Раней кантакты з ёй былі пад поўнай забаронай. Але мы цяпер маглі, і дзесьці сярэдзіны 25-го года нам пачалі гэтую камунікацыю, не то што дазваляць, проста не перашкаджаць. Яна выглядала гэтак жа, як камунікацыя іншых вязняў. За гэта ўжо нельга было быць пакараным, скажем так. Вам не тлумачылі, што змянялася? Нам не тлумачылі нічога ніколі. Нам нават не тлумачылі, калі нас вызвалялі, што нас вызваляюць, Барыс. Таму, канешне, нам нічога не тлумачылі. Мы спрабавалі разважаць з дзяўчынамі, навошта гэта было патрэбна, і ўсе прыйшлі да высновы, што хутчэй за ўсё гэта былі такія здымкі фільма для вельмі вузкага кола гледачоў. Я не буду здзіўленая, калі мы даведаемся калісьці, што гэтыя кадры дэманстравалі асобам, якія маюць дачыненне да перамоваў. Што я хожу вокруг да окала, што паказвалі менавіта замежнікам. Менавіта амерыканцам. Як вы, в прынцыпе, не кепска там жывеце. Так, нам паказвалі, бо у іх была адна карцінка, у іх з'явілася карцінка, што сядзіць, напрыклад, Марыя Калеснікава або Марына Золатава з Кацярынай Андрэевай, і там п'юць гарбату або каву. І гэта рабілася менавіта для, скажем так, вонкавага спажыўца. Канешне, мы ніколі не пабачылі на беларускую аўдыторыю ніякіх прапагандысцкіх фільмаў з гэтым. Гэта было прызначана, на мой погляд, я не ведаю, можа, са мной Марфа, ты згодная ці не са мной, што вось гэта была магчымасць з такой мэтай рабілася? Хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё. Бо сапраўды мы гэта абмяркоўвалі з дзяўчатамі і прыходзілі да такой высновы.
Добре, але на момент визволення комунікація вже була дозволена, да? Поміж вами вже не було такої строгої заборони не розмовляти, там, не комунікувати. Строгой забороны уже не было. Найбольш моцная была 21-22 год, 23 год так само, а часам не было забороны, але пасля камунікацыяў і размоваў з чалавекам палітвязень зведваў ціск, нематываваны, і ён мусіў сам здагадацца, што гэта адбылося праз кантакт з гэтым чалавекам. Праз сяброўства, ўжо не кажучы пра тое, што падтрымаць неяк чалавека, там, пачаставаць чым-небудзь, гэта тотальная забарона. І зноў жа адрозненне ад сведчання ў мужчын у мужчынскіх калоніях, што там усё ж у некаторых з іх атрымлівалася падтрымаць, напрыклад, сустрэць чалавека з ШИЗА, што такая практыка існавала. Мы, жанчыны палізняволеныя, конечно, такога ніколі сабе там, ну, калі б мы дазволілі, мы адразу проста наступныя пайшлі ў ШИЗА. Але мы намагаліся падтрымліваць адна адну такім чынам, каб гэта было бяспечна для нас, але каб не разбураліся сувязі, каб не разбуралася гэтая еднасць і гэта сестрынства ўнутры калоніі. Стараліся рабіць усё, што маглі для гэтага сапраўды. Дякую за гэтыя важныя словы. Вось 3 месяцы прайшлі, да, як вас прывезлі сюды ў Вільню. Магчыма, яшчэ хтосьці прыедзе бліжэйшым часам, вельмі спадзяюся. Вельмі спадзяюся. За гэтыя 3 месяцы ўжо ты бачыла пэўны досвед камунікацыі з людзьмі. Зразумела, што часам узнікае такая, можа быць, крыху непаразуменне, да? Можа быць, ты даш некалькі парадаў нам, як лепш сябе нам паводзіць усім з людзьмі, которые вызваляюцца за кратамі, як лепш вот, ну, першыя, не знаю, месяцы, тыдні, першыя дні, вось, і як, можа быць, ёсць нейкія парады для тых людзей, которые чакаюць людей. Два пытання ў адным. Ну, просто беларускае грамадства, яно зараз, ну, вельмі такое, разумееш, вот, у кожнага з нас ёсць побач хтосьці, у кого сидзіць, хтосьці альбо родны, альбо сябра, альбо і той, і той. Сябра, калега, родныя, конечно, нас усіх закранула гэта хваля, і гэта страшна, бо мы вяртаемся і аднаўляемся не толькі тых, хто сядзеў, так, але нашыя сем'і, наши сябры, наши коллеги, мы все нібыта пачинаем одуживать пасля цяжкай і працяглай хваробы. Ну, нават гэтую залю, калі взять, у нас тут ёсць великая колькасць, якраз Марку мы уже прывіталі, коллег, якія самі прайшлі турму, родных палізняволеных, родных тых, хто цяпер знаходзіцца за кратамі. Вось які ты дала парады вось тым, хто чакае, тым, хто сустракае цяпер? Першая моя заўвага, гэта вельмі добра, што ўжо падчас вызвалення апошняй групы 19 сакавіка ніхто не зладзіў прэс-канферэнцыю з пытаннямі. Ніхто не зладзіў прэс-канферэнцыю, ніхто не зладзіў, дзякуй Богу, падчас апошняга вызвалення, і не пачаў задаваць пытанні, якія патрабуюць экспертнага меркавання кшталту, што вы думаеце пра вайну ва ўкраіне. Гэта вельмі добра. Я думаю, што стаўленне нашага грамадства, нашай супольнасці эмігранцкай даволі вялікай, бо мы тут вывезлі з сабой маленькую Беларусь, так, і вялікую эміграцыю, і маленькую Беларусь. Мусіць быць больш пяшчотным стаўленне да людзей, якія прайшлі праз гэты досвед. Я вельмі не хацела, каб ад людзей чагосьці патрабавалі, бо перш за ўсё перад табой проста жывы чалавек, хто б ёй не быў, палітык, актывіст, журналіст. Перш за ўсё перад табой чалавек, які пацярпеў, прайшоў вельмі моцную траўму і вельмі моцна пацярпеў. І вось гэта мусіць быць такім самым істотным фактарам пры вашай камунікацыі з былымі палітвязнямі. Вельмі хацелася папрасіць, каб проста ставіліся сапраўды больш делікатна, каб, можа, не вярталі ўвесь час да гэтай тэмы турмы. Ну, дарэчы, як каму? Хтосьці, наадварот, пражывае гэты досвед праз кнігу, праз размовы на гэту тэму. Але я памятаю, вось калі нас везлі ў гэтых мікрааўтобусах 19 сакавіка, у пэўны час
перестали, якби не було такої відавочної заборони на розмови. І я пам'ятаю, що було вельми шмат розмов у хлопця, у нас так само, про турму, про те, а як у вас, а як у нас. І потім ми приїжджаємо у Литву на поміжний пункт, нас зустрічає американська делегація, нам там пропонують солодощі, каву, сок. І ми вже такі цивільні, вже одразу у нас інший лексикон, так, одразу люди так приосалилися, о, так ми в такої файної компанії, так. Ну, я справді думаю, що нам треба проживати цей досвід кожному так, як він лічить потрібним. Я просто попросила не тиснути залишнє на політв'язнів у політичних питаннях і допомагати усім, що ви можете, бо допомога це не тільки матеріальна, це часом просто побути поруч. Бо ви ведаєте, вельми, ну, скажімо, медійні люди, або люди, чиє прозвище з'являлися вельми часто у СМІ, і кого чекали, їх визволення чекали. Гэты люди вельми часто застаюцца самотнымі, застаюцца сам на сам з сабой і не маюць вось гэтага чалавека побач, які просто цябе патрымае за руку і скажа: слухай, все будзе добра. Ужо вялікі шлях пройдзены, столькі ўсяго засталося там ззаду кепскага, і столькі ўсяго яшчэ добрага ў цябе наперадзе. Вось гэтага вельмі не хапае, таму гэта вот такая моя просьба: пяшчотна, далікатна і падтрымліваць і прымаць палітвязня. Вось гэта балюча часам бывае. Давайте не патрабаваць ад палітвязняў большага, што яны цяпер могуць даць. Я сподіваюся, у тебе есть такие люди, которые могут тебя подтримать за руку, просто побыть с тобой. Ну так, нават у гэтай залі. Дякую гэтым людям і дякую, што яны ёсць у гэтай зале. Вы на правільным месцы. Можа быць, некалькі парадаў тым, хто чакае. Можа быць, некая рэфлексія. Была дыскусія яшчэ ў калоніі. У нас з дзяўчатамі, каму больш складана. Таму, хто знаходзіцца ў турме, або таму, хто чакае на волі. І меркаванні заўжды былі розныя. Я сустракала меркаванне, што прасцей сядзець. Бо ты як бы ні за што не адказваеш, ты просто сядзіш і просто чакаеш моманту X, калі табе скажуць збіраць рэчы. А чалавек на волі, ён перажывае, ён не мае з табой сувязі, ён мусіць думаць пра перадачы. Ён мусіць здагадвацца, чаму ў дзень званкоў па графіку, напрыклад, ты не пазваніў. І праходзячы праз усё гэта цяпер, зведваючы вось гэта на сябе, бо я была па абодва бакі і сядзела і чакаю на волі чалавека і такім бездапаможным стане, бо калі б я была ў Беларусі, я б хаця б магла прыязджаць, ведаеце, на прыём да гэтай адміністрацыі калоніі і запытваць, чаму чалавек не пазваніў, чаму у чалавека няма 30 дзён на сувязі з сям'ёй, а на якой падставе ён змешчаны ў ШИЗА і так далей. Вот я б гэта, канешне, ўсё рабіла, калі б не пакінулі выбар. Як чакаць, зрэшты, парада вельмі блізкая да майго адказу на папярэдняе пытанне, знаходзіць тых, хто падтрымае вас проста цяпер. Хіба не заставацца з гэтым адной. І калі ты маеш папярэднюю згоду ад чалавека, які знаходзіцца за кратамі, на згадкі ягонага імя, на тое, каб быў розгалас, то рабіць усё, што можаш на гэтым кірунку, як публічна, так і не публічна. Я цешуся, што ў мяне цяпер ёсць магчымасць рабіць і тое, і тое. У Беларусі я была пазбаўленая гэтых кантактаў, но тут, на вялікае шчасце, людзям цікава паслухаць і пра мой досвед, а таксама інфармацыю пра Ігора, якую я атрымліваю, не скажу як. Дякую, Катерина. Я праз хвіліну дам магчымасць вам задаць таксама свае пытанні, таму вы ўжо маеце, рыхтуеце. Апошняе, што я бы хацеў, напэўна, спытаць, каб зале таксама даць магчымасць выказацца. Калі праз 10 гадоў вот нашу гутарку сённяшнюю хтосьці будзе слухаць, што б ты хацела, каб засталося галоўным месседжам, галоўнай думкай вось з гэтай сустрэчы, з гэтай размовы? Беражыце адзін аднаго. Дякую. Дякую вяліке. Цяпер пераходзім да вашых пытанняў. Калі хтосьці хоча задаць пытанне, падымаеце руку, я буду даваць слово, калі вас кадаю. Я хотела вернуться до фильма Мары Франкович. Там есть такая драматичная сцена,
дзе, ну я буду казаць ты, насамрэч гэта актрыса, да, галоўная гераіня, кажа свайму мужу пра тое, што рашэнне заставацца ў кватэры было прынята, ужо калі было вядома, што сілавікі штурмуюць гэты дом, рашэнне тым, каб заставацца, працягваць прымала ты не раілася пра гэта з Дар'яй, і ну, у фільме так паказана, што ты адчуваеш за гэта віну. Я бы хацела даведацца, ці праўда гэта, як было насамрэч, і калі гэта праўда, ці была у вас нейкая размова з Дар'яй пра гэта, таму што ну, яна разам з табой апынулася за кратамі, з сюжэту вынікае так, што гэта не было і рашэннем заставацца там да канца. Так, абсолютно трапное питание, Дарья. Я адчувала все гэтыя гады, адчуваю цяпер і сказала пра гэта Дар'і, што я адчуваю сваю віну. Увогуле, праз тое, што я пагадзілася, каб яна ішла са мной працаваць туды, бо пры ўсёй павазе да Дар'і на той момант я была у гэтай, ведаеце, у гэтым дуэце журналіст-аператар, я мела больш досведу і я магла больш уплываць на развіццё падзеяў, хаця б уплываць на нашу бяспеку, на якія мінімальныя захады бяспекі. І таму першае, што я сказала Дар'і, калі мы з ёй убачыліся тут у Варшаве, гэта што я адчуваю сваю віну за тое, што яна апынулася за кратамі. Безумоўна, у нас все з ёй бездакорна ў тым сэнсе, што ніхто ні на каго не даваў ніякіх паказанняў, мы прытрымалі гэтую лінію, але сам той факт, што я абрала рашэнне ісці ў гэтую кватэру, знайшла гэтых людзей, якія нас тут пусцілі, ўсё гэта зладзіла, і потым, калі атрымала лічбы прагляду онлайн, у моманце, ведаеш, прыняла рашэнне застацца. І гэтае рашэнне я ўзгадніла з рэдактарам, але нават калі б рэдактар сказаў мне пакідаць і спыняць стрым, я думаю, што зрабіла б тады, у той менавіта момант, я зрабіла б насуперак. Вось. Спрэчная пазіцыя, бо журналіст, якога пасадзілі, не зробіць матэрыял больш і не зможа асвятляць падзеі ні на наступны дзень, ні праз тыдзень. Добры журналіст, гэта журналіст, які зрабіў матэрыял і выйшаў у бяспецы, на мой погляд. Таму так, тут ёсць хіба і тут ёсць, я адчуваю сваю віну перад Дар'яй, безумоўна, таму так, і гэты момант паказаны вельмі трапна ў фільме. Вельмі важна, калі хто глядзеў фільм Мары Тамковіч, разумець, што гэта гісторыя не толькі пра мяне і не столькі пра мяне з Ігорам, гэта гісторыя пра ўсіх беларускіх журналістаў і тыя варункі, у якіх мы апынуліся, працуючы ў 20-м годзе ў Беларусі. Гэта такі калектыўны вобраз, такі зборны вобраз беларускага незалежнага журналіста. І шмат якіх момантаў з фільма ў сапраўдным жыцці не было. Але яны здараліся з кімсьці вельмі побач. Таму вось у гэтым і талент гэтай карціны, талент Мары, як рэжысерка, што яна паказала тое, што адбывалася з усімі намі. Дякую вялікі. Калегі, калі ласка. Я хотела вам сказать один эпизод. Это было некие, вы представляли некие подеи. Я не знаю, для кого, для какой компании, але вышли, тут стояли все со щитами амаловцы, а пришли и побыть с ними и прямо на это говорили. В один момент один человек стукнул у щит, и я со 10 километров от этой подеи, все перед экраном вздрогнула просто. А вы пришли так, и вы ничего не было. И с этого момента просто я вельми завсёды вами захопляюся, і я не буду вам задавати питання, я просто хочу вам сказати дякую за вашу працю. Дякую вялікі вам за ваше слово. Але я маю дадаць тут вельмі важны момант той сваёй, я памятаю, пра які рэпартаж вы кажаце, вось той сваёй працы я абсалютна не захапляюся, сябе за яе крытыкую. Не заўжды, што б я сказала сабе у першыя гады ў прафесіі. Не заўжды трэба знаходзіцца настолькі блізка да падзеі, каб якасна асвятліць гэтую падзею. Вось гэта хіба такі урок, я не ведаю, або частка майго досведу, якім я магла б падзяліцца з маладымі журналістамі.
Ну, не заўжды трэба быць проста на адлегласці выцягнутай рукі, каб гэта было якасна. Журналіст не мусіць рабіцца сам ньюсмейкерам, журналіст мусіць асвятляць падзею, рабіць гэта часам больш якасна атрымліваецца зрабіць гэта на адлегласці. І жаданне проста спрычыніцца да падзеі і быць як мага бліжэй, гэта не апраўдвае такога стылю працы. Таму мне ёсць за што крытыкаваць сябе, і нават моцна крытыкаваць. Я вельмі часта разбіраю свае журналісцкія матэрыялы папярэдніх гадоў, і я разумею, што шмат з таго я цяпер не паўтарыла. Дякую. А каб была рэдактарам, яшчэ вось так па руках. Дякую, вельмі самакрытычна. Калегі, ці ёсць у вас пытанні, можа быць, нейкія заўвагі, каментары? Пытаннічкі, калі ласка, Александр Манцевич, былы палітзневольны. Калі ласка. Я не буду уживать слово символ, бо я бачу, що Катерина якби його сперечує, але я буду говорити о прикладі. І слово приклад тут ви мене скричите. Часом і часто для мужчин становиться сапраўдным прикладом принциповости, нязломности и мужности жанчыны. И колькі гадоў тому назад для мяне такими прикладами стали Катя Борисевич, Марина Золотова и вы. И гэта дазволіла у не вельмі лёгкіх абставінах захаваць аптымізм і веру у дабрыню і ў светлае будучыню. Дзякуй. Дзякуй вам. Так, господар Александр, ёсць яшчэ пытанні. Калі ласка, господар Олег, от гвардыя былых палітзневоленых журналістаў пацягваецца да нашай дыскусіі. Калі ласка. Мені цікаво, Катерина, як ви пристосовувалися за ці 3 місяці до нормального життя? Річ буває, да, викидати, все. Ну, дело кажется, что я пришел оттуда, я сказал, что не памятаю звука телефона. А что с вами было? До речі, не пам'ятала просто, як навіть тримати телефон у руках. І час від часу в колонії просто я робила вот такий от жест телефоном, нібито у мене телефон у руці, як просто пригадати як це. Ну, справді, технічні навики, звісно, всі просели. Прогрес далеко шагнув наперед за цей час, і коли тепер мені тлумачить, як працює, наприклад, Клод, один з, як я розумію, найлепших тепер штучних інтелігенцій, для мене це просто диво дивное, до гэтага я не могу его освоить. Часом здаецца, што мне нейкі трошки там запаволенае развіццё, тому што мне вельмі складана з гэтымі тэхналогіямі даваць рады, сапраўды. Але гэта не самае складанае. Самае складанае гэта пачуццё, што ты больш не абмежаваная нічым фізічна. І вось з гэтым вельмі цяжка неяк звыкнуцца. Напрыклад, захацела, там села на цягнік, паехала на море. Або вот нядаўна змагла выехаць за мяжу і ўпершыню лецела на самалёце. Уражанняў, як у дзяцінстве проста. Таму гэта мае свае плюсы, свае мінусы. З плюсаў гэта тое, што ты шмат чаго перажываеш нанова. І гэты досвед ён цябе вяртае нават трохі, вось скажу, у дзяцінства, у юнацтва, дазваляе перажыць наноў шмат якія рэчы з вольнага жыцця. А мінусы гэта разгубленасць, гэта невалоданне тэхнічнымі навыкамі, якія, канешне, калі вяртаешся ў прафесію, будуць патрэбныя. Хаця, да рэчы, я не веру, што штучная інтэлігенцыя можа замяніць жывога журналіста. Проста які піша артыкул па старынцы, кампануе сам гэты тэкст. Я хочу так рабіць. Все ж не забароніць. Будзем спадзявацца, што так адбудзецца. І мне вельмі спадабалася в адным з інтэрв'ю, ты таксама казала пра тое, што ты вельмі была першы час здзіўленая і ўражаная тым, што можна проста без дазволу кудысьці пайсці, куды ты хочаш, і вось ні з кім это не трэба ўзгадняць, ніякіх перашкодаў, просто вот выйшаў і пайшоў. Ты мне вельмі кранула гэтае твае слово. І бываюць, Борис, вельмі смешныя сітуацыі, бо калі ты прызвычаілася да вось гэтага рэгламенту ўнутранага калоніі, а потым, напрыклад, ідзеш у Варшаве, па Варшаве цэнтральнай, і бачыш, што стаіць групка паліцыянтаў. Кажаш, дзень добры, ну там здравствуйте, трэба павітацца. Працоўнік калоніі. Чалавек у форме трэба павітацца. Ну, вот эти рэфлексіі, яны вельмі
доўга і вельмі цяжка сыходзіць. А таксама вось нядаўна абмяркоўвалі з сяброўкай, што адчуваеш пагрозу у любым мужчыне, таму што калі мы столькі гадоў знаходзіліся побач у нашым жаночым асяродку, а мужчына гэта заўжды быў прадстаўнік калоніі, адміністрацыі, нейкі сілавік, той, хто нясе небяспеку. І вось цяжка нават да гэтага было прызвычаецца, што усе мы тут роўныя, на роўных камунікуем. Некаторых выпадках я іду па лесвіцы, насустрач мне ідзе проста мужчына і відавочна мяне папускае, а я тормажу, каб яго прапусціць. Ну вот такія рэчы. Гэта такая рэфлексы такія вот дзіўныя, ад якіх трэба пазбаўляцца. 3 месяцы і 5 гадоў непараўнальных. Мы яшчэ вельмі мала часу знаходзімся на волі. Дякую вялікі. Мы ўчора ўзгадывалі з тобой Александра Клачко, і ось ён якраз тут, Кусь, калі ласка, ты хацела сказаць нешта? О, вітаю, прыемна пазнаёміцца з вами. Такое питание, ці плануеце ви в дальнейшем займацца професійною журналістикою, і коли планується, то яким Дякую. Сапраўды, я планую займацца журналістикай. Я планую вяртацца ў прафесію. Цяпер я атрымала дакументы, якія дазволяць мне працаваць легальна, то бок доступ да рынку працы, што вельмі важна для мяне як для ўцекача. Таму што ўсе мы, ведаеце, я вот цяпер размаўляю з людзьмі першай хвалі іміграцыі, 21-22 год, і вельмі шмат хто кажа, што мы прыязджалі, таксама думалі, што гэта ненадоўга, што ўсё, што мы вернемся, што мы там не хацелі нават рэчы набываць у кватэру нейкія бытавыя моманты, таму што мы тут праедзем. Зараз усё там уладкуецца, і мы вернемся ў свабодную Беларусь. Я разумею, што гэта трошкі наіўна цяпер гучыць, мы побачылі, што прайшло шмат гадоў, мы не вярнуліся дагэтуль, на вялікі жаль. Але таксама я разумею, што і журналістыка не тая. Я не буду мець такога водгуку ад аўдыторыі, бо гэта хіба самае важнае. Мы працуем не для сябе, правільна, не каб задаволіць свае прафесійныя амбіцыі, а для людзей. Мы не можам мець гэтага водгуку, мы не можам мець крыніц інфармацыі такіх і як бы забяспечыць іх, гарантаваць іх бяспеку, разумееце. Гэта вельмі важна для мяне і вельмі адчувальна. Я баюся штосьці зрабіць не так, каб мая крыніца не пацярпела. То бок вельмі шмат вось гэтых падводных камянёў, якія ў сучаснай журналістыцы мы цяпер бачым. І тое, што трэба гэтымі тэхналогіямі авалодваць, гэта толькі маленькі адсотак з усіх аспектаў вяртання ў журналістыку, у новую журналістыку, у новых рэаліях. Я думаю, што найбольш блізкае пачуццё да маёй працы ў Беларусі мне будзе даваць праца ў жывым эфіры. Проста я мушу сябе паспрабаваць ужо як вядоўца у студыі. Я спадзяюся, у мяне такая магчымасць неўзабаве будзе, таму разлічваю на новы сезон на Белсаце. Так, не вяртаюся. Калі казаць пра вялікія праекты, маштабныя, не штодзённае асвятленне навінавых падзей, а менавіта больш такія глыбокія рэчы, я не адчуваю, што мая гісторыя скончаная цяпер, што ў гэтай гісторыі пастаўленая кропка для таго, каб быць гатовай пачаць пісаць кнігу пра гэтыя падзеі. Я разумею, што гэта карысныя сведчанні. Я разумею, што правяла там больш за 5 гадоў і настолькі гэту тэму глыбока вывучыла, што было б вельмі карысна і грамадска значна напісаць. Але я хіба і не адчуваю, вам шчыра скажу, і сіл не адчуваю на гэта, пакуль няма ігра побач. І калі яго вызваляць, я думаю, што мушу з ім узгадніць і параіцца, як ён бачыць свае будучыя праекты, ці хоча ён вяртацца ў журналістыку. Ну, навіны, вядоўцы і студыі, дакладна так. Ці замахнуся я на больш глыбокія буйныя праекты, пакуль у мяне такой гатоўнасці няма і такой упэўненасці няма. Дякую вялікі. Так, Дар'я, калі ласка. Я хочу про Игоря дополнить, потому что я была за ВКонтакте, и я думаю, что просто все на боках, кто читали его на Фейсбук, все гэтыя гады ведали, наколькі фактично было скуражна, што ён прысвяціў сваё жыццё дапамозе табе, клопату пра цябе. Ці можаш ты падзяліцца, як ён даведаўся пра тое, што таму што для яго было супер важна, каб ты выйшла на свабоду, важней за ўсё здавалася. Ці можаш ты падзяліцца, ці была магчымасць вас не каментаваць ваше занятие, як вы гэта сустроіў, тому што я думаю, што для яго это просто касмічна важна было.
Абмеркаваць, канешне, не было магчымасці, таму што ад моманту яго затрымання у кастрычніку 24 года я не маю ніякага кантакту з Ігорам. Калі звычайна муж і жонка маюць дазвол на перапіску, ён менавіта таму, што ягоная жонка, я быў пазбаўлены такой магчымасці. Вот яму так сказалі, што вот, ну, іншаму каму-небудзь так, а не будзе перапіскі з жонкай. І тэлефанаваць, дарэчы, таксама мы маем права паводле беларускага ж заканадаўства, гэтага крымінальна-працэсуальнага, так? Але і гэтай магчымасці мы пазбаўлены. Я не бачыла, не чула, не перапісвалася з Ігорам з 24 года. Ён даведаўся, што я была вызвалена, таму што на вялікае шчасце ў той момант ён не быў у ШИЗА, бо звычайна ён сядзіць у ШИЗА. У той момант ён якраз выйшаў у прамежку паміж сваімі адсідкамі у ШИЗА, і ён патэлефанаваў сваёй сястры. Першае, што яна сказала, то, што Каця на волі. І з таго, конечно, моманту яму зрабілася значна лягчэй праходзіць праз свой уласны досвід зняволення, маральна хаця б. Я не кажу пра фізічнае, таму што фізічнае гэта жудасна. Я не ведаю, ці хтосьці ў бабруйскай калоніі нумар 2 быў? Так. Так, так. А вы працавалі, на якой вытворчасці вы працавалі? Шевроны, это швейки. Так швейка, И гэта... потом на резине, когда бельёвки начали раскручиваться, да, меня сняли уже с трон, и Так. некоторое время. Ну вот так. І вытворчасць выглядае наступным чынам. Гэта самая найгоршая, я так разумею, найніжэйшая просто гатунак працы, які можна рабіць у ПК-2. Гэта перапрацоўка сырой гумы ручная. Там же няма ніякіх прыладаў, правильно, для Ну, гэтага? плоскогубцы, чтобы вырывать корпус резины. З аўтамабільных шынаў. Ну, там и шины, там и резина, она такая, как, знаете, как рубероид, брак какой-то, видимо, оттуда, Так. что идет на производство камер. Так, так, так. И она спрессованная вся просто вот стопками огромными, как вот рубероид. На солнце растопить просто один пласт на другой, и его надо вырывать, там люди ломами выбивают его. То есть, Ну что вы скажете про 9-й отряд? 9-й отряд. На 9-м отряде, здесь, кстати, есть человек, который был на 9-м отряде, он, я думаю, лучше. Ну, якби каже за самой же себе, Девятый так? отряд, ну, он такой отдельный, он небольшой, сама по себе там локалка внутри. И в основном, когда люди туда попадают, говорят, что, ну, у тебя, значит, проблемы. Видимо, тебя могут на раскрутку готовить, если политзаключенный туда попадает. Ты попал в немилость, поэтому ну, ты изолирован, и оттуда очень большая вероятность поехать на 401. Я спадзяюся вельмі, што гэтага не адбудзецца, але вы вось можаце пачуць, і сапраўды я маю іншае сведчанне таго, што там, дзе цяпер знаходзіцца Ігар, вельмі цяжка, і ён зведвае ціск менавіта пра сваю прыналежнасць да прафесіі, а яшчэ больш пра сваю прыналежнасць да мяне, бо яму патлумачылі менавіта не таму, што ён журналіст, у яго такія пакаранні, абмежаванні, а менавіта таму, што ён муж. Вось так. Але, конечно, парадзе яму значна лягчэй ведаць, што я на свабодзе, і самае файнае, што ён даведаўся ў той жа самы дзень, бо званкі былі якраз 19 сакавіка. Алло. Ці ёсць пытанні, нейкія каментарі, может быть? Так, конечно. Я хотел бы выразить просто прошлое такое, что, Елена, вы оказались на свободе, а когда вы находились в колонии, я читал верши из кратов, и там были ваши верши, и оповедал про то, что есть такие препятствия, которые находятся. И мое питание касаемо литературной части, читали сколько книжек это находились, и главное, какую книжку вы бы могли бы выделить, которые прошли за эти 5 лет. Ну, калі была магчымасць, я перачытала Караткевіча зноў усяго, бо апошні раз у юнацтве, так, я перачытала ўсяго Караткевіча. Я памятаю, што прыкладна ў 2 такая
інфармацыя, што прыбіралі непажаданыя кнігі і была інвентарка, гэта такая разнавіднасць працы дадатковай у калоніі, каб выносіць і кудысьці або проста на свалку, або кудысьці змяшчаць вось тыя кнігі, якія былі непажаданыя для прачытання. Ну, а як зараз становяцца кнігі непажаданымі, это, в принципе, ввогуле одна секунда. Я вот по асабістым досведзе, якраз дзень твайго суду, у нас быў ператрус, у мяне дома таксама, і, значыць, ну, выгрэблі ў меня палову паліцыі кніжак, і на той момант яны абсалютна яшчэ былі ніякія не экстрэмісцкія, там была бібліятэка Радыё Свабоды, некаторыя там пытанні, ясна, што праз паўгады год вся гэта вот значыць, полка, якую у мяне забралі, яна уже стала экстрэмісткай, зразумела, што калі хтосьці з гэтых творцаў быў у бібліятэках, то іх таксама пачышчалі турэмных, правда? Так, безумоўна, пачышчалі бібліятэку, але ўсё ж удавалася пачытаць. У калоніі шмат ты не пачытаеш, таму што ты абмежаваны гэтым жорсткім нарміраваным выхадам на працу, дадатковых працаў, да якіх палітвязні актыўна прыцягваліся усе гады. І у цябе няма часу вельмі шмат чытаць, але тое, што мяне ўразіла і прымусіла плакаць, мы з Ігорем, бо я вельмі сентыментальная ўжо стала ў калоніі, каб я плакала ад фільма або ад кнігі, не ведаю, што трэба, каб там было. Але я чытала Альбера Камю «Чума», і калі дачытала да 5-й часткі, якая пачынаецца з апісання палёгкі, калі чума пачала адступаць, вот я памятаю, што мне просто каціліся слёзы, я не магла спыніцца, параіла Ігору, Ігор кажа, слухай, ну прыкладна такі ж эфект. Это самое моцнае ўражанне, звязанае з літаратурай. Што датычыць маіх вершаў, маіх запісаў, на вялікі жаль, перад вызваленнем у нас знішчылі ўсю перапіску, увесь архіў, які мы мелі, ну, прынамсі ў мяне, і ўсе маіх запісы, дзённікавыя, вершы, там нейкія нататкі, якія я рабіла за гэтых 5 гадоў, а таксама ўсе тыя лісты, пра якія я вам на пачатку сустрэчы распавядала. Усё было знішчана. І потым, калі... Ну, забрали і відавочна знішчылі, ну, кудысьці ад мяне забралі. Я проста ўбачыла, я ўтрымлівалася ў такой вялікай коробцы, такая скрынка з картону, і я ўбачыла, што яна стаіць пустая і разырваная, і маіх лістоў не было. А я іх так цягала за сабой з аднаго атраду ў іншы, з аднаго суда там на іншы. Цягала ўсе 5 гадоў гэтыя лісты, і вельмі шкада, што згубіла і запісы, якія вяла ад самага пачатку, згубіла тэкст свайго апошняга слова на закрытым паседжанні менавіта, няма сведкаў гэтага слова. Вельмі шкада, і дзякуй тым, хто гэтыя вершы, якія прасочваліся на волю, публікаваў. Я ведаю, што паклалі так на музыку штосьці нават. І Ігор мне яшчэ пра гэта паспеў распавесці. Я дасылала звычайна вершы яму, а ён кажа, слухай, што верш той пайшоў у народ, зрабілі тое. І было прыемна, але таксама, ведаеце, я чамусьці адчувала лёгкае раздражненне. Я не магу патлумачыць дакладна чаму. Менавіта вот штосьці такое няўлоўнае, штосьці мяне раздражняла у тым, што людзі захапляюцца творчасцю палітвязняў. Я не магу да канца сфармуляваць і патлумачыць чаму. Вось. І я нават адчувала часам агіду да напісанага сабой жа, да сваіх жа вершаў. Я перачытвала, і мне было сорамна за гэтыя думкі, або я адчувала, ведаеце, з якім мы пачуццём глядзім на нашыя творы, які мы пісалі там у 10 класе. Ведаеце, вот такое я адчувала. Не ведаю чаму, не ведаю. Складаныя ў мяне адносіны з маёй творчасцю. Я не напісала ні аднаго верша з таго дня, як затрымалі Ігора. Не магу. Дзякуй за пытанне, дзякуй за адказ. Калегі, сябрыцы, ёсць, можа быць, яшчэ нейкія пытанні? Не? Калі пытанняў няма, давай, Кацярына, запытаем у цябе апошняе пытанне такое. Можа быць, ёсць такое пытанне, которое тебе ніколі не задаюць, але ты хацела на яго адказаць. Можа быць, нейкія словы, которые знаходзяцца внутри табе важныя, которые ты бы хацела прамовіць.
сказаць тут прысутным, тым, хто будзе чытаць матэрыялы з гэтай мерапрыемства, штосьці, альбо можа няма тады. Не, я не то, что питання, але от хотілося б, я сустракала часом такое стаўленне, і я нават калі яшчэ сядзела там у калоніі і прыязджалі палітвязні і казалі, што мы ж вас ведаем, мы ж вас памятаем. І потым таксама я ад Ігора, напрыклад, ці ад родных даведвалася, што ёсць людзі, якія думаюць, што як толькі Кацярына вызваліцца, яна адразу просто там кинется ў журналістыку, будзе там все ў яе віраваць. Не, гэта не так. І хочацца, каб было гэта разуменне і не было гэтых завышаных чаканняў. Гэта просто так па-людску я тлумачу, што на гэта шмат у каго з нас няма сіл. Я цешуся, і, дарэчы, казалі пра прыклад, вось, казалі, што прыклад, а для мяне, з нашых калег журналістаў, безумоўна, прыклад таго, як годна трымацца, як годна сядзець шмат гадоў, гэта Марына Золатова. І я захапляюся просто безмежна ёй як чалавекам, як прафесіяналам. І нават часам я б хацела, каб іншыя казалі пра наш досвед больш, чым я. Бо я не адчуваю зноў жа вось гэтай кропкі, пастаўленай у сваёй гісторыі. Для мяне вельмі важным такім ориентиром моральным з'являється Ігор. І я мушу скоординувати свої плани, свої думки, усе з ним, бо зараз я відчуваю, як просто мені не хапає частки моєго тіла, ведаєте, як частки і душі, і частки тіла. Тому гэта вельмі складана. І хотілося, каб не було ось таких завышених чекання нейкіх вельмі яскравых проєктів, альбо у мене ось недавно запиталися, ці в Україну хочу приїхати. Ну, треба ж ветливой бути. Ты отказала, ну можно поехать, да? Ты ветливо отказала, ну можно было поехать. Я ветливо отказала, что покуль я таких творчих планов не маю. Я была готова, ведаете, заплатить своей свободой за свою працу. За вось гэты стрым, за тое, за што я другі раз сядзела па здрадзе дзяржаве, гэта таксама журналісцкі матэрыял, менавіта журналісцкі друкаваны матэрыял. Я была готова заплаціць уласнай бяспекай, але я ніколі не была готова плаціць бяспекай маёй сям'і, здароўем маёй сям'і. Я разумею, што гэта хіба не так цікава чуць і назіраць, як калі Кацярына нясецца зламя голову асвятляць вайну ва ўкраіне. Я разумею. Але так ёсць, я не была готова плаціць гэты кошт. І цяпер, калі мяне запытваюць, я, напрыклад, готовая была працаваць у гарачай кропцы, я адказваю, што ў дачыненні да маёй сям'і гэта будзе амаральным учынкам проста. І я выбачаюся, калі гучу я неяк па-мяшчанскі, але я расстаўляю вось так цяпер свае прыярытэты. Рызыкаваць сабой так, колькі заўгодна, рызыкаваць сваёй сям'ёй не, больш ніколі. Дзякуй за твои словы, важна за твою позицию, за твой прыклад, які ты все ж таки нам даешь, прыклад трываласці, потому что многие, кто тут есть, это люди, которые удельничали в акциях солидарности, которые выходили с портретами, шарили информацию, писали материалы. Вот, и это, ну, я думаю, что это важно и важно протягивать, потому что по-ранейшему коллеги теперь за кратами, покуль не выйдут все политвязни, это наша обовязок, кто на воле. Ну, я так для себя лечу, что покуль мои коллеги там, а я на воле, я мушу робить и за себе, и для их, каб яны опынулись. Я хочу так само сказаць вялікі дзякуй усім, хто ўсе гэтыя гады падтрымліваў не толькі мяне, але і маіх калег таксама. Дзякуй, што вы хадзілі на акцыі салідарнасці, што вы пісалі лісты, вы рабілі, што маглі, і я думаю, што у значнай ступені гэта ваша заслуга, што мы апынуліся на волі, бо нават размаўляючы часам з амерыканцамі, ты разумееш, што тваё імя, твая гісторыя, твае 500 захворванняў, якія ўсе былі ў калоніі, не дайшлі проста да тых, хто прымае рашэнне. Калі б
люди, наши люди, белорусы, вы все про нас не памятали и про нас не казали все гэтыя гады. Тому вялікі шчыры дзякуй. Я зычу вам усяго самага найлепшага, вам і вашим сем'ям. Беражыце сапраўды адзін аднаго, старайцеся атрымаць асалоду ад кожнага дня, быць на волі, гэта вялікае шчасце, проста мець гэтую магчымасць бачыць сваіх родных кожны дзень, а не тэлефанаваць ім, калі табе дазволяць. Просто давайте гэта цаніць цяпер, просто цяпер, і давайте вернемся ў Беларусь ментальна здаровымі людзьмі, готовымі спрычыніцца да яе лепшай будучыні. Давайте берагчы адзін аднаго. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі всім, хто прыйшоў. Дзякуй вялікі Кацярына, калі є жаданне яшчэ пакамунікаваць, можна падысці. Дзякуй всім, добрага вечара. Дзякуй, давай. Дзякуй. Дзякуй табе. Я думаю, что еще пару человек поближе там поразмовляют. Говорят, что звук не очень громкий. Вот, взял микрофоны. Я не отвечал ничего, потому что, чтобы не мешать мероприятию. Вот, но теперь сейчас мероприятие заканчивается. Вот, сейчас мероприятие закончилось, и кто там задавал какие-то вопросы? Так, что там писали в чате? По поводу того, что наша возьмет, ты говоришь, интервью у Тихановского взять. Но он сейчас в Майами, и как-то не особо он светится, поэтому не знаю, что он ответит. Ну, он пока учится, поэтому не вижу особо смысла сейчас в этом. Вот, по поводу, кто-то просил показать зрителей, нет. Ну, конечно, это эфир. Просто я во время эфиров таких, ну, когда идет стрим, я не комментирую ничего, потому что, ну, человек рассказывает, да, и это будет просто мешать. Все сидят, слушают, и ты просто будешь сидеть и озвучивать громко то, что там в чате пишут, все подряд, поэтому нет. Вот, ты просил показать зрителей, кто там есть. Не, нельзя, очень многие не хотят, чтобы их снимали, поэтому сразу в самом начале мероприятия Борис предупредил, что типа, ну, снимайте сцену, показывайте там выступающих, но не зрителей, потому что за это очень много критики прилетает, и люди говорят, типа, ну, вот вы там показываете, там светите лица, хотя, ну, я уже сделал, у меня есть видеоролик на эту тему, что, типа, если вы приходите на публичное мероприятие, то, ну, нужно понимать, что там все может фиксироваться, в том числе негласно, и могут быть проблемы, да. Но я стараюсь соблюдать конфиденциальность, насколько это возможно, и поэтому я не буду показывать зрителей. Вот, кто организовал, плакат стоит, национальная, это как Белорусская ассоциация журналистов, организовала эту встречу, поэтому вот кто спрашивал. Вот. Что еще? Какие еще вопросы? Так. По поводу Статкевича. Ну, Статкевич сделал свой выбор, он отказался покидать Беларусь, несмотря на то, что его хотели депортировать. Это очень сильный шаг. И когда говорят, что, может быть, он сделал ошибку, что ему не нужно было, там в эмиграции он бы много чего сделал, нет. Смотрите, мне кажется, что Статкевич выбрал свою позицию, и, по крайней мере, она заслуживает внимания и уважения. Во-первых, очень мало кто, в принципе, так делал. И даже когда была встреча с Томасом Венсловой в конце 25 года, и про это вот говорили, то он сказал, ну, нас, когда выгоняли из СССР, ну, когда мы уезжали, то, в принципе, ни у кого желания такого, даже мысли не возникало, что может быть остаться. То есть все просились, требовали, чтобы их из СССР пустили за границу. Вот. А Статкевич такой принял решение мужественное. И находясь там, он просто сразу как бы сказал, что сейчас люди в Беларуси страдают, и ну, в эмиграции там кого только нет. А в Беларуси очень мало людей. И он находится там, так сказать, да, окормляет людей своей поддержкой моральной. Он показывает пример, что можно
активно вести оппозиционную деятельность, насколько это возможно, находясь в Беларуси. И это очень бесит. Почему лукашисты всех и выгоняют? Что для них это очень-очень серьезная проблема. Одно из условий это то, что вот таких известных людей всех депортируют. Да, конечно, в этом есть свои минусы. Но вы подумайте сами, если бы Статкевич был здесь, в Вильнюсе, там, в Варшаве, что бы он мог сделать? Сейчас такая ситуация, что, находясь тут, он едва ли что-то мог бы серьезное сделать. И поэтому, может, это и хорошо, что он там есть. По крайней мере, ну, хоть кто-то должен быть. И то, что Статкевич находится там, мне кажется, что это очень здорово. Так, что тут еще вы писали? Какие-нибудь вопросы? Да, там спадарня Марфа присутничает, и Александр Клочко задавал свой вопрос. Ну, очень много кто человек, я бы сказал, 30, если не больше. Здесь, то есть, ну, достаточно большое количество. Ладно, ребята, всем спасибо, ставим лайки, не забываем подписываться на канал, кто не подписался и для кого это безопасно, кто не в Беларуси находится. Если хотите, можете поддержать канал, там внизу все ссылки на донаты есть, ну, это так, к слову. Тоже подумайте о безопасности. Если в Беларуси, то единственный безопасный способ, я думаю, это криптовалюта. Там есть номер кошелька биткоина. Ну, а на этом прощаемся. Следующий стрим, я думаю, будет 5 июля. Это будет 50-летие литовской хельсинской группы. Будет выступать известный диссидент Томас Венслова, один из создателей этой группы. Один раз у меня уже стрим с ним был. И сейчас, я думаю, еще постримить, может быть, что-то интересное он скажет. Так что вот, на этом заканчиваем. Я прекращаю трансляцию. Всем спасибо за просмотр.